Мяне клічуць Егор Марціновіч, як ужо прадставіла Алена. Мне 29 гадоў, ну і апошні ўжо з гадоў з 9. Я ў тым ці іншым статусе працую ў нашай ніве. І ўвогуле у нас это такая даволі распаўсюджаная з'ява, калі той, хто да нас прыходзіць, прыходзіць вельмі надоўга. Некаторыя ўжо там з гадоў 15-20 працуюць і не збіраюцца сыходзіць нікуды. Я стаў рэдактарам год таму з хвосцікам, і у прынцыпе я пераняў тыя асноўныя прынцыпы працы рэдакцыі, якія існавалі да мяне, ну, як бы мы пастараліся іх трошкі ўдасканаліць. Асноўны падыход у канцэпцыі цяперашняй нашай нівы у тым, што наша ніва павінна быць тым адзіным парталам, з якога вы будзеце атрымліваць усю інфармацыю, якая вам патрэбная. То бок вы павінны атрымліваць інфармацыю і пра палітыку, і пра эканоміку, пра спорт, пра секс, усё абсалютна. Таму што калі у вас будзе у наборы рэсурсаў, якія вы чытаеце, і наша ніва, штосьці іншае, ну это азначае, што мы не дапрацоўваем, і нам трэба больш пільна працаваць і ўзмацняць сваю актыўнасць. У нашай нівы фактычна дзве асноўныя мэты. Мэта першая — гэта, ну, проста распаўсюд беларусацэнтрычнага погляду. Мы не адзіная сям'я, якая працуе па такіх жа прынцыпах, але мы ўсе, і наша ніва, і Тутбай, і Свабода, усе іншыя, мы ствараем беларускі, мы насычаем беларускае медыйнае поле, імкнучыся, каб чытач не ішоў кудысьці за мяжу, каб не ішоў на Спутнік, каб не глядзеў ОРТ і ўсё іншае, каб не атрымліваў гэтую прапагандысцкую інфармацыю з-за мяжы, каб у нас было самадастатковае медыйнае поле. Але наше адрозненне ад большасці іншых СМІ у другой мэце. Другая мэта — гэта беларускамоўнасць. То бок пакуль дзяржава, ну, скажам так, вельмі пасіўна падтрымлівае беларускую мову, фактычна заплюшчыўшы на яе вочы, гэты сцяг павінен падхапіць хтось іншы. І мы імкнемся, скажам так, ну, каб максімальная колькасць людзей падтрымлівала хаця б пасіўны ўзровень валодання беларускай мовай, пакуль дзяржава не зразумее, што патрэбныя неадкладныя выратавальныя рэформы, пакуль не трэба ўжо дзяржаўнай машынай усім апаратам скрывацца ў гэты бок. Таму мы імкнемся пісаць на максімальна шырокую колькасць тэмаў. Гэта абсалютна асэнсаваны падыход. Таму мы імкнемся пісаць пра свецкага льва Івана Шыву, пра, не ведаю, там, каб вы чыталі пра Івана Шыву, а не пра Аллу Пугачову і Ксенію Сабчак. Мне, як беларусу, абсалютна абыякава, што адбываецца ў чарговага заслужанага артыста Расіі, пра якога я даведваюся толькі з хронікі Белты і толькі таму, што ён памёр. А ў Белты ідзе інфармацыя, ў Белты, ў савецкай Беларусі ідзе інфармацыя пра кожнага памерлага заслужанага народнага артыста Расіі. Я аднойчы задумаўся, няўжо іх так шмат, што от, ну, як бы яны ўсё паміраюць і паміраюць. Аказалася, што іх больш за тысячу. І Белта з савецкай Беларусі будуць пісаць пра кожнага з іх абсалютна. Я ўзгадваю, была дыскусія ў клубе рэдактараў, калі Якубовіч, які яшчэ ў той час быў рэдактарам, сказаў, што, ну, навошта мы ўзгадваем, там некі артыст чарговы памёр, я не памятаю, Дмітрый там некі з серыялаў. Ён сказаў, ну, нахлеру эта інфармацыя беларускаму чытачу. Я адкрываю ўвечары савецкую Беларусію, і там от ізноў чарговая інфармацыя, дзе яго пахаваюць, колькі чалавек прыйшоў на пахаванне і ўсё такое. Нашая задача, каб беларускае грамадства цікавілася прыгодамі Андрэя Алексея Хлістовых, прасці Господзі, а не Аллы Пугачовай і Крыстыны Арбакайты. Гэта, магчыма, выглядае часам трагікамічна, ну, але з чагосьці пачынаць трэба. І мы імкнемся у такім кірунку ісці. Тут вось на слайдзе напісана прыгожыя словы, што гэта баланс увасаблення канцэпцыі hard і soft news. Гэта так і ёсць. У нас існуе і палітыка, і некія сур'ёзныя гістарычныя артыкулы, і відавочна такія лёгкія забаўляльныя навіны. Таму што калі арыентавацца толькі на сур'ёзнага чытача,
Ён, канешне, гэта ацэніць, але праблема, што тады мы распалохаем тых, хто не гатовы да звышсур'ёзных падыходаў, а у сітуацыі распаўсюду беларускамоўнай інфармацыі нам, прынамсі мне, у першую чаргу важная колькасць. Хай нас будзе чытаць лепш 20 падлеткаў ці рабочых з раёна, чым два высокаінтэлектуала. Таму што высокаінтэлектуал адшукае і без нас, дзе прачытаць інфармацыю па-беларуску. А вот студэнт-падлетак усё ж такі не факт, што ён паспее ўхапіць вось тую прышчэпку беларускасці, якая магчыма у яго згуляе ў будучыні. Але пры тым таксама мы яшчэ перайдзем да наступных пасля слайдаў, калі казаць пра колькасць праглядаў той ці іншай навіны, там ўсё не настолькі прадказальна, як магло б выглядаць звонку. Аўдыторыя НН не дурная, ёй цікавыя і сур'ёзныя тэмы таксама. Калі казаць пра статыстыку, ну такую проста вот аглядную на пару хвілін, ось гэта статыстыка з Google Analytics. Учора у нас было 55 тысяч сеансаў уваходаў, то бок, ну, это каля 45-47 тысяч карыстальнікаў было на сайце. Гэта менш, чым у некаторых іншых беларускіх СМІ, але чым мы дабіраем, чым мы ганарымся, што дабіраем, гэта колькасцю прагледжаных старонак. Таму што той чалавек, які прыходзіць на спутнік, ён адкрые адну старонку і ўцячэ адтуль, таму што патрапіў на яе праз, ну, невядома адкуль і невядома па якім запыце. Ён націснуў, не ведаю, ён шукаў там расклад электрычак, ён патрапіў на спутнік на 30 секунд, даведаўся, у колькі паедзе ў Маладзечна і закрыў гэты сайт. Той, хто прыходзіць на сайт нашай Нівы, вось, калі проста перамножыць гэтыя, калі падзяліць колькасць старонак на колькасць сеансаў, атрымліваецца, што чалавек, які прыходзіць на нашу Ніву, адкрывае ў сярэднім 5,5 прыблізна старонак. Гэта адзін з найвышэйшых паказчыкаў сярод інфармацыйных рэсурсаў. Канешне, у онлайнера, калі браць, калі ўлічваць і каталог, і барахолку, то будзе больш, але калі казаць менавіта пра інфармацыю, гэта вот, ну, адзін з найлепшых паказчыкаў. Таксама некаторыя людзі мяркуюць, што расійскамоўная версія, яна вот як бы з'ядае беларускую, гэта абсалютна не так, і мая задача, адна з асноўных задач як рэдактара, каб такога не адбылося. Таму што калі расійскамоўная версія ў нашай Нівы абгоніць беларускую, то, ну, узнікае пытанне, на халеру мы ўвогуле працуем тады. Калі мы не ў стане распаўсюдзіць сваю інфармацыю па-беларуску, то, ну, трэба проста альбо мне сыходзіць, альбо закрываць НН, калі ні ў кога іншага не атрымаецца. Это проста атрымліваецца тупіковы шлях. Таму у нас атрымліваецца каля 67, это, ну, ўчарашняя статыстыка, яна сувымерная, там 70-30, бывае 65-35. Беларускамоўная версія заўсёды прыярытэтная. І тое, чым мы таксама ганарымся, это колькасць вот прамых уваходаў. Гэта не тыя, хто патрапіў па выпадковым пошукавым запыце, а той, хто асэнсавана, уключыў камп'ютар альбо уключыў смартфон, адкрыў браўзер і ручкамі набраў nn.by і пайшоў асэнсавана гэта чытаць. Таму што гэта тыя людзі, якія... Гэта тыя, хто складаюць тваё ядро сайта, гэта тыя, кім ты можаш хваліцца перад рэкламадаўцамі, гэта тыя надзейныя людзі, якія, калі што, і ўратуюць нашу Ніву у выпадку некага, там, не ведаю, ціску з боку дзяржавы ці чагосьці такога. Гэта ў нас слайд проста пра тое, што мы не абмяжоўваемся некімі там сухімі ці несухімі стандартамі падачы інфармацыі. Заўсёды хочацца, канешне, каб гэта было максімальна там крэатыўна, арыгінальна. Вось гэты матэрыял за 25 сакавіка, вечарні што, напісалі пра дзень волі Беўта, Савецкая Беларусія, БТ і НТ. І ўвесь матэрыял складаецца з аднаго слова «нічога». І ён, я ўзгадываю, яго абмяркоўвалі ў тым самым клубе рэдактараў, вось, выказвалі прэтэнзіі рэдактары, кіраўнікі Савецкай Беларусіі, БТ, што ўсё было насвырчыначай, але, ну, як бы, факт ёсць факт. Гэта навіна, якая складаецца з аднаго слова, набрала 29 тысяч праглядаў у беларускай версіі. У рускай там, ну, можа, менш, але мы ў першую чаргу абапіраемся на статыстыку па беларускамоўнай версіі.
ганарары ўсіх супрацоўнікаў, заробкі прывязаныя да таго, якой колькасці людзей яны змаглі распаўсюдзіць сваю інфармацыю, то бок да праглядаў. Калі чалавек напісаў рэпартаж з імпрэзы, нейкай, не ведаю, ТБМ альбо дзе адбылася імпрэза, гэтую інфармацыю прачытала там, ну, не ведаю, 2000 чалавек. Ну, як бы крута, што ён схадзіў, але ён фактычна змарнаваў свой час, таму што мог зрабіць штосьці больш плённае і знайсці больш цікавую інфармацыю, якая зацікавіла б значна шырэйшае кола. Таму той чалавек, які напісаў артыкул на артыкул, які сабраў 2000 праглядаў, атрымае роўна ў 5 разоў менш, чым той, хто напісаў артыкул на 10 тысяч праглядаў. Можа, з цягам часу мы і перагледзім гэтую стратэгію, але пакуль што яна менавіта такая. Нам патрэбныя прагляды, нам патрэбна распаўсюджваць інфармацыю па-беларуску як мага шырэй. І вось у ганарарах улічваюцца толькі беларускамоўныя прагляды. Таму што тое, што нехта прыйшоў з Яндекс навінаў там альбо адкуль па-руску, ну, окей, вы прыйшлі, вы атрымалі інфармацыю з беларусацэнтрычным поглядам, але вы не прачыталі ні слова па-беларуску. Вы не падтрымалі свой пасіўны ўзровень валодання беларускай мовы. Таму мы не лічым гэта поспехам. Мы кожны месяц публікуем на сайце рэйтынг, да якога шмат у каго з калег шмат прэтэнзій па колькасці прагледжаных старонак паводле сервіса SimilarWeb. Чаму мы абралі сервіс SimilarWeb? Таму што ніякага іншага сервіса няма. Ён не дасканалы, але хоць які з адкрытымі крыніцамі той, у якім я магу набраць любы з сайтаў і убачыць ягоную ацэначную там ці яшчэ якую наведвальнасць за месяц. Бо ўсе іншыя там ад Google, ад Яндекса, яны паказваюць падрабязна толькі вот мне паказваюць статыстыку маю, але мне не паказваюць статыстыку калег і канкурэнтаў. А тут сервіс, які адкрыты для любога, кожны можа спраўдзіць, наколькі гэты рэйтынг праўдзівы, і ў рэйтынгу ў гэтым сярод СМІ, якія знаходзяцца ў Беларусі, мы ідзем на трэцім месцы. Гэта таксама тыя лічбы, тая статыстыка, якая дапамагае нам у кантакце з бізнесам. Таму што калі мы ідзем да умоўных Самсунгаў, прыёрбанкаў, там МТСаў, Велкомаў, іншых кампаній, то мы павінны патлумачыць, што вашы інвестыцыі ў беларускамоўныя СМІ гэта не убухванне грошай у пустату, гэта рэальныя людзі, гэта рэальная аўдыторыя, прычым лаяльная аўдыторыя. Настасія пасля, напэўна, раскажа з паспяховых кейсаў нашага рэкламнага аддзела. Я ўзгадваю проста адзін з першых, калі мы апублікавалі рэкламу нейкай стаматалогіі, і вось уласнік гэтай стаматалогіі там праз пару дзён пазваніў у захапленні, сказаў, што мала таго, што істотна вырасла колькасць тых, хто стаў званіць, запісвацца, больш за тое, некаторыя прыходзілі і дзякавалі за тое, што вот вы апублікавалі рэкламу ў нашай ніве, вы падтрымалі беларускамоўны бізнес, таму мы падтрымаем вас. Бо мне ўсё адно, ў прынцыпе, дзе лячыць зубы, але калі ў мяне існуе альтэрнатыва, я лепш прынесу грошы сваім. І такія выпадкі насамрэч не рэдкія. Зараз у нас вот это таксама на інфармацыі пра тое, наколькі адрозніваюцца і непрадказальныя густы аўдыторыі НН, вот это самыя 5 чытаныя тэксты ў НН у беларускай версіі за 2018 год. На першым месцы ідзе, канешне ж, дзень волі, ну, таму што гэта была ўсё ж онлайн-трансляцыя і шмат хто адкрываў па некалькі разоў. Далей ідзе, ну, скажам так, натыўна рэкламны тэкст, як змяніліся краявіды Беларусі за 150 гадоў, аднаўляем мясціны Наполеона-Орды. Гэта быў праект з МТС-ам, але ён як бы рэкламны, але, ну, гэта не тая рэклама, якая псуе імідж, гэта тая рэклама, якая ўзаемадапамагае. І гэта вон тое, што
як бы это няма ніякай жаўціні, там не ведаю скандальнасці, просто гэта гісторыя Беларусі, гэта краявіды, гэта любоў да роднага края і абсалютна ніякага клікбейта. Наступная гісторыя, каб там нешта ўзрывалі, каб іх гнілыя вантробы разляцеліся, праграміст выказаўся пра свята ля опернага. Гэта вот самы, скажам так, папулярны, напэўна, тып матэрыялаў, калі існуе скандал, калі ось ты прачытваеш і ў сябе у выпадку любым некія эмоцыі это выклікае. У кагосьці салідарнасць, у кагосьці абурэнне, у кагосьці яшчэ што. І для журналістаў нашай Нівы самы галоўны крытэрый, па якім яны вырашаюць ці пісаць на тую ці іншую тэму, гэта крытэрый, ці выкліча гэты матэрыял эмоцыі ў аўдыторыі. Калі гэта не выклікае эмоцыі, ну, гэта ўжо істотны аргумент за той, каб адкласці гэтую тэму і не займацца ёй. Існуе ўвогуле ў нас тры крытэрыі. Гэта вот эмацыйны складнік, гэта грамадская значнасць і карысная інфармацыя. Ну, але, канешна, прыярытэтна гэта, каб былі эмоцыі. Бо без эмоцый гэта не цікава, гэта не прымушае аўдыторыю заставацца на сайце NNBY. Калі гэта просто фінансавая сводка ці штосьці такое, ну да, яна важная, істотная, але ніколі чытач не будзе прыходзіць на нашу Ніву толькі за фінансавай сводкай. Ён будзе прыходзіць для таго, каб пачытаць, што сказано ў праграміст кампаніі Джуна і паглядзець на топ-7 начосаў з'езда Беларусі. Гэты матэрыял можна крытыкаваць, можна хваліць. Там былі набор здымкаў удзельніц з'езда праўладнай арганізацыі. Прычым там быў матэрыял, у якім не было ніякіх ацэнак абсалютна, ні там ніякай крытыкі там альбо смеху з іх, альбо яшчэ штось. Там былі проста карцінкі, але кожны зрабіў высновы для сябе і, адпаведна, абураўся ці не абураўся. І вот это ўчарашні матэрыял, я думаю, што ён за пару дзён забярэцца істотна вышэй пра гей скандал у следчым камітэце. Таму што, канешна, ў любым выглядзе тэма ЛГБТ, тэма гендэра, тэма феміністак, гэта ізноў-такі тое, на што ў кожнага існуе сваё меркаванне. Правільнае, неправільнае, там у кожнага, ну, па-рознаму, да, ўспрыманне. Але ўсё адно ўсе прыходзяць, каб пачытаць і пасля памерыцца ў каментарах вот, з іншымі сваім меркаваннем. Зараз для разнастайнасці Настася, гэта... А, мы яшчэ пераходзім да саседак. Можа, ты адразу адматай на наш... Вот... Да-да-да. Прывітанне, сябры, я яшчэ не віталася. Настасія Роўда, так, вот, працую ў Ніве ўжо апошнія 2 гады, хутка будуць, можа быць, праз месяц. Мы што прыдумалі з вамі зрабіць, што пагуляцца? Мы такі фармат прапануем вам зараз паспрабаваць адгадаць, які з гэтых 3 матэрыялаў найлепш чытаўся. Да? То бок, што заняло першае месца насамрэч, таму што гэтыя лічбы тут проста паслядоўнасць вызначаюць. А што чыталася найгорш? То бок, мы прапануем вам прагаласаваць за кожны з варыянтаў, а потым паглядзець, як было насамрэч, каб зразумець, ці супадаюць нашы чаканні і рэальныя лічбы чытанняў карыстальнікаў нашай Нівы. У нас будзе 3 туры, і цікава, ці акажацца хоць адзін, хто вот угадаў усе тры самыя паспяховыя матэрыялы. Ну што, паспрабуем. Лявон Вольскі ажаніўся фота. Хто думае, што гэта самы чытаны матэрыял з гэтых 3? Ніхто. Адзін чалавек. Тытул «Міс Расія 2018» заваявала студэнка з Чувашыі фоты. Чуваші. Адзін чалавек. Окей, наша Ніва мяняе палітыку мадэрацыі каментароў. Все. Ну, а цяпер... Вось так. Лявон Вольскі ажаніўся 25,5 тысяч. Наша Ніва мяняе палітыку мадэрацыі каментароў 10 тысяч. Тытул «Міс Расія 6,5 тысяч». Вось так бывае. Далей. 10 найлепшых... Секундшку, дыка, хто перамог у выніку? Адзін чалавек быў. Так, мы адзін чалавек. Запомнілі.
Што найлепш чыталася з гэтых трох? 10 найлепшых песень на словы Міхала Анімпадыстава, 5 фактаў пра новага галоўнага ідэолага, дырэктарку Белта і міністра лесу, выкладчыцы БДУ Падаляк пра студэнтку Смілевіч. Яна не ведала элементарных рэчаў, я запісала нашу размову на дыктафон. Итак, галасуем. 10 найлепшых песень на словы Міхала Анімпадыстава. Хто думае, што гэта самы чытаны матэрыял? 3, 4, 5. 5 чалавек. О'кей. 5 фактаў пра новага галоўнага ідэолага, дырэктарку Белта і міністра лесу. Так, 1 2 3 4 5 6. Так, 6. І выкладчыца БДУ Падаляк пра студэнтку Смілевіч. Большасць. 9. Большасць мяркуе правільна. Так, 30,5 тысяч набрала матэрыял пра Смілевіч. Цябе не ўлезла там. А так, там 12, а ў Анімпадыстава каля 10, да, здаецца? Да, ў Анімпадыстава каля 10. Чаму так адбылося, калі у нас адбываецца некая такая резонансная тэма, вось кшталту этой студэнткі Смілевіч з брывамі яе, і атрымліваецца такі вот, ну, дні 2-3, у якія аўдыторыя з вялікай асводай чытае абсалютна любыя матэрыялы на гэтую тэму у працяг. Я ўзгадваю, з апошняга быў, калі скандал з георгіўскай стужкай у Слуцку, там, дзе ідэолаг прымусіла зняла са школьніца, яе бацька абурацца стаў. Это вот працягвалася дні 2-3, і таксама, што мы імкнуліся не то, што ўсю інфармацыю адразу выкінуць у адзін матэрыял ўсё, таму што яго б прачыталі, абмеркавалі і забылі. Мы спачатку ў дзень у адзін паставілі эту вот гісторыю саму. Пасля это, ну, было там не памятаю, у абед арыенціровачна. Пасля і мы, у прынцыпе, адразу сабралі інфармацыю, мы адразу адшукалі эту метадыстку, адшукалі бацьку, сабралі іхнія каментары, але мы ўвечары таго дня, калі ўжо вот як бы першы матэрыял, ён ужо сваю хвалю прайшоў, стаў ўжо апускацца па чытанасці, па папулярнасці, мы тады выкінулі другі матэрыял з меркаваннем бацькі, дзе абураецца ён пра тое, што гэта крымінальнае злачынства, яе трэба пакараць. І ўжо на наступны дзень, калі, зноў такі, гэтая другая хваля спала, падмацавалі папулярнасць меркаваннем гэтай самой метадысткі пра тое, што я не бачу ніякай сваёй віны, і ўвогуле у мяне свая пазіцыя, і беларуская ідэалогія пераможа ўсіх. Калі б гэта было ўсё ў адным матэрыяле, ну, мне здаецца, што яна б выклікала значна меншы розгалас. А так это было падзелена на асобныя, як бы, ну, асобныя этапы. Плюс я нават думаю, што тут не толькі справа ў розгаласе, а справа ў тым, што пераварыць матэрыял на 20 тысяч знакаў, гэта рэальна цяжка. То бок, калі гэта крутая гісторыя, як пра Наполеона Орду, калі там 20-30 ілюстрацый, відэа, ну, то бок, гэта проста візуальнае ты задавальненне атрымліваеш, калі чытаеш падобны тэкст, то тут трошку інша. Калі там на ўсе 20 тысяч будзе дзве ілюстрацыі дрэннай якасці, садраныя з якога-небудзь афіцыйнага сайта, то гэта, ну, абсалютна іншае. Тут нават дзеля таго, каб чытач змог гэта ўсё спрыняць. І апошні да этап. Так. Як выглядае першая леді КНДР, якая суправаджала мужа падчас гістарычнага саміту ў Паўднёвай Карэі фоты? Беларусы ў Польшчы выкідалі смецце з вокнаў машыны. Рэакцыя іншага кіроўцы была для іх нечаканаю. Відэа. Кілера ўзнагародзілі ордэнамі, як у савецкім Мінску арганізавалі палітычнае забойства па загадзе Сталіна. Галасуем. Леді Хто за КНДР? Да. Адзін. Нават фоты не ўздзінжы, да, ваше рашэнне, окей. Беларусы ў Польшчы, усе, амаль што. Ну і трэця, можа быць, хтосьці кілера ўзнагародзілі ордэнамі. Адзін, два. Так, сапраўды, гэты скандал быў самым чытаным. Таму што, ну, сітуацыя ў такой, любы прымірае сітуацыю на сябе, да? Калі ты адчуваеш, што ты мог быць вот альбо не ведаю там у суседняй машыне глядзець, як хтосьці выкідае смецце і меркаваць, ці хапіла б у мяне смеласці падысці яму штосьці сказаць ці не. Яшчэ, ну, з відэа інтэрактыў, ну, вот проста максімальнае пагружэнне ў гісторыю.
Ну, вось тое, што другі матэрыял папулярны, гэта вельмі характарызуе аўдыторыю нашай нівы, таму што вось нашы чытачы прынамсі вельмі ўдзячна ставяцца да тэмаў гісторыі, і чым больш складаная, незвычайная, падаецца, што вельмі вузка скіраваная тэма, тым больш праглядаў яна збірае. Яно не вузка, у тым ты пытанне, што это вот у прынцыпе гэтая гісторыя абсалютна як бы, ну, асабліва ўсяму старэйшаму пакаленню вядомая, там няма ніякіх адкрыццяў, усё іншае, гэта проста навукова-папулярны пераказ, ну, агульна вядомых фактаў. Але, па-першае, яно ўсё адно яно чапляе, таму што хтосьці з моладзі гэтую гісторыю мог не ведаць. Ну і ўсё адно, калі гэта ўся інфармацыя перапрацавана простай мовай, яно заўсёды, ну, успрымаюць чытачы гэта з удзячнасцю. Нам страшэнна не хапае вось такой даволі простай, можна казаць, прымітыўнай гісторыі Беларусі, выкладзенай не як у беларускім гістарычным часопісе, там са спасылкамі, усім іншым, а вот менавіта простай гутарковай мовай, каб хтосьці расказваў пра гісторыю так, як я не ведаю цяпер, расказваецца ў навінах пра крымінал там ці пра штосьці іншае. І вот мы ў гэтым кірунку збіраемся працаваць усё больш плённа, мы спадзяемся, што праз колькі-то там мы адкрыем гістарычны накірунак нашай нівы, ці то это будзе ў выглядзе часопіса, ці то это будзе ў выглядзе падсайта, ці то яшчэ ў некім іншым, але адназначна, што з гісторыяй мы будзем працаваць як мага больш плённа. А тое, што ніхто не, ну, як бы не ніхто, але што ў Lady Kender значна ніжэйшыя прагляды, ну, таму што вы не сустрэнеце Lady Kender на вуліцы ніяк ніколі. Заўсёды на нашай ніве, ну, прынамсі ў нашай аўдыторыі, я не кажу пра іншыя СМІ, міжнародныя навіны набіраюць у разы ніжэйшыя прагляды. Таму што калі ты прыходзіш увечары да хаты, ты абмяркоўваеш з сям'ёй тое, што вот, ну, адбылося вакол вас, он тое, што, не ведаю, у садок у раніцы забег лось і памёр там. Ты это абмяркоўваць будзеш, а тое, што там, не ведаю, адбыўся тэракт у Брусэлі, ну, вот я не магу ўявіць, каб асабіста я это там абмяркоўваў з кімсьці. Тое, што знаходзіцца бліжэй да цябе, тое ты тое перажываеш у разы мацней. Адно, што я, можа быць, проста дадам, што ў нас яшчэ, напрыклад, аўдыторыя вельмі добра чытае усялякі трэш з Расіі, то бок там што не пастаў, чамусьці таксама звычайна трапляе ў нейкія топы. Фактычна, у Беларусі ў цяперашняй расійскія навіны прадстаўленыя ў трох тыпаў. Гэта альбо іхняя палітыка. Я спадзяюся, што ў будучыні яна заменіцца беларускай палітыкай, бо што нам з таго, што там чарговы там некага іхняга пасадзілі міністра там ці прызначаны новы кіраўнік там лічыльнай палаты ці чагось яшчэ. Нам бы з беларускімі міністрамі спачатку разабрацца, а пасля ўжо ў расійскі. Існуе другое, гэта шоу-бізнес. Гэта вон тое, што ў першую чаргу я спадзяюся, што беларускія СМІ будуць замяшчаць, каб у нас былі свае пусть гаварат і ўсё іншае, каб мы абмяркоўвалі праблемы не Дзіяны Шурыгінай, а такой жа дзяўчыны з-пад там у Палесі альбо дзе, якая нараджае ў 15 гадоў, таксама там невядома ад каго і з гвалтаваннямі ўсім іншым. Ну, а трэцяе, гэта такі вось трэш-крымінал, таму што, ну, ў Беларусі проста аб'ектыўна няма такой колькасці абсалютна нейкіх вычварэнскіх забойстваў, маньякаў, усяго іншага. Гэта вот он тое, што, напэўна, Беларусі не кампенсуе ніколі, і добра, што не кампенсуе. Хай ўсё ж мы пра маньякаў іншых, а не пра сваіх будзем чытаць. То вернемся, мабыць, да соцсетак, так? Да, яшчэ вот перад тым, як пераходзіць да пытанняў, некалькі такіх вот, ну, стратэгічных падыходаў нашай нівы, якімі мы кіруемся, чамусь там замаляваўся, чаму для соцсеткі, чаму для нашай нівы яны другасныя, чаму 2018 другаснымі і застануцца. Мы пакуль што яшчэ не прыдумалі, як нам працаваць у соцсетках так, каб гэта прыносіла прыбытак, фінансавы прыбытак. Таму што калі чалавек чытае ў нас інфармацыю на сайце і вымушана глядзіць рэкламу ад Яндэкса умоўнага, якая ў нас стаіць, ён тым самым прыносіць нам грошы.
калі ён чытаў папяровае выданне, ён прыносіў нам напрамую грошы, цяпер праз рэкламу прыносіць апасродкавана, праз банеры, праз некія рэкламныя праекты, праз штось яшчэ. А соцсеткі, калі як бы разгарнуць гэты аддзел, падысці так вот з належнай увагай, яны гэты аддзел будзе прасіць грошы на заробкі, на аплату рэкламных пастоў і на штось іншае. А грошы прыносіць, ну, от пакуль яшчэ не было тых рэкламадаўцаў, якія прыходзілі, казалі: "Давайце мы вам заплацім 100 рублёў за тое, што вы размесціце інфармацыю пра нас менавіта ў сваіх суполках". Бывае складана ўгаварыць людзей на сайт і ўжо з соцсеткі ў якасці бонуса. Але такога, каб нехта прыходзіў і прасіў менавіта з соцсеткі, ну, такога яшчэ пакуль што не было. Таму мы у першую чаргу абапіраемся на тых, хто адкрывае сайт, хто асэнсавана адкрывае сайт. Это вот, як казаў, там па ўчарашняй статыстыцы быў 61% прамых уваходаў. Заўсёды, калі мы маем сваю пляцоўку, сваю платформу, мы яе можам кантраляваць. Я ўзгадваю, колькі было шмат гадоў, усе замежныя кансультанты, трэнеры казалі, што ідзіце, бяжыце ў Facebook Instant Articles. Гэта адзінае выратаванне, бо без іх вы памрэце. Гэта калі вы адкрываеце стужку ў Фейсбуку, і калі там трапляе вам артыкул з нашай нівы, вы адкрываеце яго непасрэдна ў Фейсбуку, а не пераходзіце на сайт. Спачатку была праблема, што там не было ўцямнай рэкламы. Цяпер нам, магчыма, ўжо існуе, але пасля адбылася ўся гэтая сітуацыя з расійскай прапагандай, з расійскім умяшальніцтвам у амерыканскія справы, і Facebook проста вот змяніў усе алгарытмы і істотна зменшыў колькасць паказаў навінаў СМІ ў стужках. І як бы ты можаш у сітуацыі, калі цябе блакуе міністэрства інфармацыі, ты, канешне, гэта непрыемна, але ты можаш гэта, ну, абскарджваць, хоць у тэорыі ты можаш штосьці як бы ісці ў суд, ты можаш ціснуць маральна іншымі ўсімі магчымымі спосабамі на міністэрства інфармацыі. Можа быць міжнародны ціск і ўсё іншае. Калі цябе забаняць у кантакце ад таго, што не ведаю, збярэцца 500 чалавек там з антымайдана ці з чагосьці на 3 дні забаніць тваю суполку, ты не зробіш з гэтым абсалютна нічога. Ты зможаш альбо перапісвацца з іхнім ананімным мадэратарам, які табе адкажа: "Ідзі к чорту, чакай 3 дні, пасля мы цябе разблакуем". Ну, альбо проста змірыцца, што ты не кантралюеш нічога. Таму мы пакуль яшчэ не знайшлі такога вот класнага спосабу, каб соцсеткі не цягнулі грошы, а давалі. У нас у годзе ў гэтым з'явіліся першыя платныя пасты, але гэта былі толькі тыя пасты, на якія умоўны там Samsung альбо хто нам даў грошы, каб раскручваць наш сумесны праект. На тое, каб вот, не ведаю, у нас вот учарашні ударны матэрыял з гей-скандалам у следчым камітэце, я не гатовы даць ні рубля, каб гэта распіярваць дадаткова ў соцсетках, бо класны матэрыял разыдзецца і сам, а калі мне трэба будзе плаціць не толькі гонарар супрацоўніку, хто гэты артыкул прынёс, а яшчэ і гонарар Цукербергу, то ну проста наша ніва застанецца без грошай і знікне. Тыя пытанні, якія ў нас існуюць, і я думаю, што ў бліжэйшы час толькі гэтыя пытанні будуць нарастаць і ў адносінах да нашай нівы, і ў адносінах да ўсёй медыя прасторы беларускай, гэта, канешне, пытанне аўтарскага права. Пакуль мы існуем у, ну, скажам так, слаба рэгуляванай прасторы, амаль што ніяк не рэгулююцца сацыяльныя сеткі, выкарыстанне інфармацыі з сацыяльных сетак на сайце, кожны кіруецца ўнутранымі маральнымі арыенцірамі, а ў кожнага яны бае, што выклікае агромністыя скандалы, незадаволенасць, усё іншае, але засудзіць за гэта немагчыма, таму гэта не ёсць праблемай пакуль што для нас. Але, канешна, гэта ідзея, у нас вот пакуль што ідзе адзін з судоў, такі проста вот бесконцы суд ужо з пару месяцаў з адным слынным беларускім чалавекам, які судзіцца адначасова можа з 20 альбо з 30 арганізацыямі, ад усіх патрабуе грошы,
і атрымліваецца, што ў чымсьці па законе ён мае рацыю, але калі ён пераможа, ён можа, ну, фактычна паставіць на мяжу банкруцтва ўсіх, і незалежныя СМІ, і дзяржаўныя, таму што, ну, таму што пытанне трактоўкі аўтарскага права, яно ў кожнага сваё, і адказваць цяпер вот у 2018 за тое, якім чынам выстаўляліся матэрыялы ў 2005, ну, з майго пункту гледжання гэта неразумна і нелагічна, але з пункту гледжання закона, ну, да, вы павінны адказваць і за тое. Пытанне талерантнасці, каб не дай Бог нікога не пакрыўдзіць, ну, як бы, да, мы стараемся нікога не крыўдзіць, але калі наша ніва ўзначальвае антырэйтынгі журналістаў за талерантнасць, у нас гэта выклікае толькі дрэнна схаваны смех, які пераходзіць у істэрыку. Бо калі нам выстаўляюць прэтэнзіі таго, што мы далі цытату Трампа, не дадаўшы абзац ад сябе пра тое, што такія выказванні прэзідэнта ЗША недапушчальныя і не могуць існаваць у талерантным грамадстве, ну, ну, гэта абсурд, гэтыя парады раздаюць не журналісты, а тыя, хто паразітуюць вакол журналістыкі. То бок гэтыя арганізацыі не ёсць паўнавартаснымі ўдзельнікамі, от, не ведаю, там стварэння кантэнту ці чагосьці, а яны вот імкнуцца гэты кантэнт апрацоўваць і неяк вот зрушваць у патрэбны бок. Ну і тое, да чаго мы ішлі і ішлі, але Міністэрства інфармацыі нас імкнецца прыспешыць. Ну, калі шчыра, да, пытанне з каментарамі, яно існуе. Людзі, якія хочуць напісаць штосьці прыемнае, яны пішуць ад свайго імені ў Фейсбуку. Калі яны хочуць напісаць штосьці брыдкае, яны з вялікай саводы хаваюцца за свой псеўданім і ідуць на сайты. У нас існуе сістэма прэ-мадэрацыі, таму адзін няшчасны чалавек прачытвае за дзень каля 1000 каментароў, ну і з іх, не ведаю, там 200-300 выдаляе, адсейвае, таму што яны вот ужо вот, вот прам увогуле ні ў якія рамкі не лезуць. Мы імкнемся выхоўваць культуру дыскусій, усё іншае, ну але зменамі ў закон аб СМІ гэтая праца будзе безумоўна прыспешаная. Я думаю, што, ну, яна нармалізуецца, бо калі глядзець на сітуацыю мінулага года, калі наша ніва атрымлівала сваё апошняе папярэджанне ад Міністэрства інфармацыі, яно было менавіта за каментары. То бок гэта, ну, як бы мы ўспрымаем гэта як намёк пра тое, што нам, што ім асабліва няма да чаго прычапіцца ў плане зместу кантэнту. Але вось каментары гэта тое, што іх шалёна раздражняе, калі умоўны міністр прыходзіць увечары да хаты і прачытвае, які ён мерзотнік. Яму гэта непрыемна, і ён імкнецца змагацца з намі адміністратыўнымі метадамі. Ну, аб'ектыўная рэчаіснасць у тым, што нам і ім даводзіцца ісці на нейкія кампрамісы. Іншага варыянту няма, і сітуацыя з блакіроўкай тых, хто не ішоў на кампрамісы, паказвае, што, ну, гэта не самы лепшы шлях. Гэта ўжо трэба ў канцы ўсё агучваць, што мы марым знайсці, магчыма, і ў гэтай зале паспяховых менеджэраў па рэкламе, таму што на журналістаў вучаць на журфаку, у ЕГУ, там яшчэ недзе ў інстытуце парламентарызму і прадпрымальніцтва. Адукаваныя журналісты больш менш існуюць аб'ектыўна. А вот на менеджэраў па рэкламе ў СМІ не вучыць ніхто абсалютна. А гэта тое, дзе можна здабыць нашмат большы поспех, чым журналісты, це атрымаць большыя грошы, атрымаць славу і ўсё іншае. Таму усімі рукамі і нагамі мы цягнем тых, хто выказвае хоць мінімальнае жаданне паспрабаваць сябе ў гэтай сферы. А беларусы вельмі сарамлівыя і талерантныя ўсе, і сарамлівыя, і ну, от усе баяцца, што гэта не іхняя сфера, а калі я не ўмею, усё іншае, не бойцеся, ідзіце, спрабуйце. Таксама мы гатовыя ўсё ж такі шукаць новыя вот падыходы да СММа, таму што у нас пакуль што існуе адзін чалавек у СММе, але, ну, от калі будзе нейкі мега-крэатыўны чалавек, хто
адшукае, сфармулюе стратэгію прарыву, мы гатовыя браць і другога, і трэцяга, калі яны сябе купяць самі. Ну, журналісты універсалы мы таксама шукаем, таму што яшчэ існуюць некія сферы, у якіх не хапае інфармацыі па-беларуску. Не хапае ў тэхналогіях, не хапае ў спорце, а ўсё ж такі наш падыход, што ну, вы павінны хаця б віртуальна жыць, вы павінны мець магчымасць жыць у віртуальнай беларускамоўнай Беларусі. Каб вы маглі і купіць квіткі ў кіно, прачытаўшы інфармацыю па-беларуску, вы маглі б прачытаць навіны па-беларуску, паглядзець мульцікі па-беларуску. І вось патрохі перайсці на беларускую мову і ў сваім жыцці па-за манітором. Таму журналістаў універсалаў мы таксама гатовыя сустракаць прыязна і забяспечваць ім годныя ўмовы жыцця. Напэўна, мы ўжо перайшлі да канца, самага-самага. Я перайшоў да канца, Настасія яшчэ раскажа пра нашу Ніну, і пасля мы нарэшце перайдзем да пытанняў, самага цікавага, што ёсць. Мы з маёй калегай Каця Карпіцкай, якая цяпер з'яўляецца галоўнай рэдактаркай праекта «Наша Ніна», стварылі гэты праект, прыдумалі яго вот з нуля, як ён будзе выглядаць, што мы там будзем пісаць. Мы прайшлі ўсе гэтыя этапы, мы яго запусцілі. І я памятаю тыя першыя тыдні, калі мы сутыкнуліся проста з хваляй негатыву, якая нас з ёй зносіла. І мы знаходзіліся ў нейкім ступары і не ведалі, як на гэта рэагаваць. І проста вырашылі «Окей». Мы просто не будзем звяртаць на гэта ўвагу, мы будзем просто працаваць. І мы, скажам так, прыслухаліся да таго, што мы пачулі рэальна тых заўваг, які мы палічылі вартымі заўвагамі для прыслухоўвання да іх. І мы змянілі некалькі рэчаў, можа быць, якія паўплывалі ўвогуле на ўвесь канцэпт. Таму што сапраўды мы разумелі, што сказаць, што атрымаецца да таго, як мы запусцім гэты праект, мы дакладна не можам. Таму што у нас такога праекту не было. У нас быў моцны перакос у мужчынскі бок, то бок у пэўныя моманты дысбаланс у аўдыторыі даходзіў да 65% на 35% мужчынскай жаночай аўдыторыі. Гэта, ну, велізарная гендерная праблема, скажам так, для СМІ. Нам здавалася, што рэальна мы дзесьці не дапрацоўваем, можа быць, таму што ў нас было менш дзяўчат-журналістак. Цяпер мы выраўнялі гэтую сітуацыю. Мы зараз вось літаральна перад тым, як выйсці на гэтую сцэну, паглядзелі колькасць дэмаграфічныя паказчыкі нашай аўдыторыі за мінулы тыдзень. І там мы бачым ужо 52% жанчын на 48 мужчын. Ну, можна, канешне, не зусім давяраць гэтай статыстыцы, але прыкладна, як мы адчуваем, на 5-7% жаночая аўдыторыя вырасла ў параўнанні з тым, што было раней. І гэта для нас ужо вялікі вынік, улічваючы, што ў нас аўдыторыя не малая, і гэтыя 5-7%, калі паглядзець на тысячы карыстальнікаў, будуць вельмі заўважнымі. Для нас гэта вельмі важна. І у нас таксама моцна ўсе абвінавачвалі ў тым, што мы стварылі нейкі загончык для жанчын, типа што вось гэта не для вас, чытайце вось гэта. Гэта абсалютная няпраўда. Можа быць, нас многія крытыкуюць за тое, што мы не пазначаем нашы матэрыялы на галоўнай старонцы НН нейкім чынам. Але я лічу, што не трэба пазначаць, таму што хтосьці, зыходзячы са сваіх уласных стэрэатыпаў, перастане заходзіць на гэтыя матэрыялы, думаючы, што гэта Ніна напісала, ўсё, я не буду гэта чытаць. Не. Калі гэты матэрыял вам цікавы, то, калі ласка, не палянуйцеся, вот, пачытайце яго на Ніне. Ніна таксама можа пісаць класныя тэксты, якія будуць стаяць на самых топавых пазіцыях сайта. Вот, напрыклад, як гэты артыкул, мы бачым скриншот, тут у Мегагалі стаіць пра эйджызм, скажам так, жанчына ў 52 гады не можа знайсці сабе працу. То бок, зноў жа, гэта пытанне гендерных праблемаў, рэальных гендерных праблемаў, калі, напрыклад, ну, жанчына не можа знайсці працу, таму што ёй 52, хоць яна вот звычайная, прыгожая, разумная, таленавітая і паспяховая бізнэсоўка.
Ну, так бывае, гэта наша рэальнасць, і мы імкнёмся сёння ў Ніне адзначаць вось такія рэчы, звяртаць увагу на іх і лічым гэта правільным і часткай нашай канцэпцыі. То бок прасоўваць жанчын у краіне, рабіць іх галасы больш гучнымі, больш заўважнымі і высоўваць праблемы, якія мы лічым важнымі для жанчын, якія мы бачым, больш заўважнымі ўвогуле ў грамадстве. З таго, што мы змянілі, вось я на гэтым слайдзе паказала, як выглядаў наш сайт, калі мы запусціліся. У нас пад лагатыпам быў радок «Беларускі сайт для беларускіх жанчын». Многім ён мылі ў вока, скажам так. Мы яго прыбралі, нам ён таксама не вельмі падабаўся. Мы вырашылі, што ну, увогуле нашу Ніну там чытаюць і мужчыны, і жанчыны, і там таксама прыкладна 50 на 50, таму ён можа быць і недарэчны, таму мы яго прыбралі і змянілі рубрыкі. Нас абвінавачвалі ў кансерватызме, у падыходах да жаночай тэмы вельмі традыцыйным і несучасным. Каб гэта ну, не счытвалася, скажам так, таму што мы вельмі разнастайныя тэмы абіраем і імкнемся, наадварот, пазбаўляцца ад стэрэатыпаў і ўсяляк. І гэта падкрэсліваем тым жа самым выкарыстаннем фемінітываў банальным, так, хоць, ну, у нас на Ніне, напрыклад, ну, так прынята, мы выкарыстоўваем фемінітывы паўсюдна і пішам нават псіхалагіня, а не псіхолаг. Да, і мы гэтыя словы ўносім у беларускую мову і лічым гэта часткай нашай канцэпцыі. І мы дадалі некалькі новых рубрык: гісторыі, накіпела, навокал, і трошку змянілі гучанне тых рубрык, што былі. І от прыйшлі да такога шэрагу, от як гісторыі, рост, накіпела, навокал, стасункі дома, тонус, густ, той сёе. Сёння гэта, ну, актуальны шэраг нашых рубрык. Мне здаецца, што ён даволі разнастайны, і зноў жа, мы не кажам, што трэба пачытаць толькі Ніну. Ніна — гэта частка Нівы, і ўсе гэтыя матэрыялы, якія ёсць на Ніне, можна адшукаць на Ніве. Але Ніна, яна мае свой дызайн, гэта вылучае гэтыя тэксты, і плюс можна, як зноў жа, як рубрыка любімая, да, ці як закладка, камусьці, каму цікава толькі гэта, альбо хто хоча за гэтым сачыць, адшукаць патрэбны матэрыял, паглядзець, а што там у нас, якая павестка дня, то просто гэта вельмі зручна зайсці і паглядзець тое, што цікава. Удакладню, што лагатып Ніны — это вот адна з апошніх прац Мехванін Падыстава. Это вот нам ён зрабіў год таму, да, там, з хвосцікам. Угу. Чаму мы лічым, што мы ў трэндзе? Таму што вось літаральна летась пачаўся такі заўважны сусветны трэнд на фемінізм, і мы лічым, што мы ў трэндзе. І нас, зноў жа, у нас даволі кансерватыўная аўдыторыя нашай Нівы, і нас многія спачатку абвінавачвалі ў тым, што мы неадэкватныя феміністкі ўвогуле. Но насамрэч мы спрабуем глядзець на ўсё рацыянальна і узважана. І ну, як бы, калі мы бачым дурасць, мы кажам, што гэта дурасць, да? Калі гэта разумныя рэчы, важныя для жанчын, то гэта разумныя рэчы, важныя для жанчын, мы будзем пра іх казаць. Вось гэтыя загалоўкі просто падкрэсліваюць гэты трэнд, да, што формула 1, шмат хто крытыкаваў, казалі, што як яны маглі, жаночыя маршы, у Польшчы быў таксама вялікі-вялікі марш не так даўно. І чалавекам года ў нас сталі жанчыны і мужчыны, якія распавялі пра дамагальніцтвы карцей. Гэта сённяшняя проста рэальнасць, і мы павінны яе прымаць. Да таго, пра што мы пішам, проста выбарка, мы паказваем, што вот незвычайныя хваробы жаночыя, так, не растуць валасы на целе, незвычайныя гісторыі жаночыя, ёй 126 сантыметраў яе рост, і як яна працуе, яе ўсё ведаюць у горадзе, яна знайшла сваё каханне, ёй ўсё класна. І ўвогуле такая моладзевая тэма, бачанне дзяўчат вот маладым 20-гадовым фатографам, іх праблем, іх жыцця, іх будзённасці. Ну, мне здаецца, што гэта таксама вельмі цікава. Мінчанка страціла, ледзь не страціла дзіця праз працадаўцу, праблема, да, адукацыя, садкі, пастаянна пра гэта пішам. І зноў жа летась была вялікая хваля, роды, цяжарнасць, хатнія роды. Шмат пра гэта пісалі, шмат гаварылі, і мы ў тым ліку. Ну, іншы блок, да, апошні, камерцыйныя праекты, якімі мы ганарымся.
Ну зараз давайте просто паглядзім, а потым калі што мы зможам пагутарыць з вамі, калі вас штосьці зацікавіць. Гэта прыклад таго матэрыялу, пра які сёння шмат гаварылася, так, Наполеон Орда, што змянілася ў краявідах, які ён маляваў за 150 гадоў. Гэта проста заходная карцінка. Мы не так даўно, гэта першы праект, які мы зрабілі на платформе Tilda. Мы гэтым вельмі ганарымся, мы вельмі доўга не ведалі, што рабіць з гэтай цільдай, як да яе падысці, ці то нам ствараць нешта сваё, а гэта вельмі цяжка стварыць такую платформу, ды і навошта, калі яна існуе, так? Але зайсці ў цільду, зарэгістравацца ў цільбе, навучыцца з ёй працаваць, зрабіць дастаткова шмат першасных матэрыялаў, якія можна там вярстаць, да? То бок гэта павінны быць якасныя фоты, якасныя відэа, да? То бок звычайны чалавек, звычайны журналіст гэта ну не зможа зрабіць, таму што трэба гэтым цікавіцца, трэба мець пэўны досвед і бачанне вёрсткі, графікі, фота, відэа, і ў нас такім чалавекам апынуўся Сергій Гудзілін. Ён даўным-даўно працуе ў фатаграфіі, ён мае велізарны досвід, і ён проста ну, вялікі эксперт у візуалі, калі можна так сказаць, і ён, яму гэта было цікава, ён за гэта ўзяўся. І ён зрабіў класныя рэчы, якімі мы ганарымся, і вось гэта быў першы праект, які ён зрабіў на Tilda, звярстаў разам з нашым аўтарам. Вось так мы інтэгравалі МТС у яго. Гэта проста як прыклад, таму што там велізарны-велізарны тэкст, шмат прыгожых элементаў вёрсткі, скажам так. Вось гэта, уласна, дзеля першасная ідэя, да, то бок, каб быў стары фотаздымак і новы фотаздымак, і мы маглі яго гартаць, так? То бок, калі зайсці на гэты матэрыял, можна будзе гэты курсорчык у розныя бакі вадзіць і параўноўваць, як выглядалі гэтыя мясціны, да, і пасля, ну, плюс рэпартаж, плюс шыкоўны тэкст. Была задума ў тым, каб вось стаяў наш фатограф у той жа кропцы, з якой маляваў Наполеон Орда, і вось проста вот дакладна вот у тым жа у ракурсе, у прапорцыях, ва ўсім гэтым перадаваць. Што самае цяжкае ў такіх праектах? Цяжка вельмі іх прыдумаць. Таму што, ну вось я гэта вельмі сёння вельмі добра адчуваю, што калі ёсць вялікі інтэлектуальны патэнцыял, тады так, ёсць вялікі кругагляд, і калі мы прыдумляем штосьці для нейкай кампаніі, ёсць чаго выбіраць, так? Калі, напрыклад, няма ідэі, няма проста нейкіх асацыяцый, да, што гэта можа быць, нейкай гістарычнай падаплёкі ва ўсім гэтым, падмурка, да, то ну, нічога не атрымліваецца, таму што ну, ўсё банальнае, ўсё нецікавае. То бок, самае галоўнае гэта знайсці людзей, такіх скарбаў, якія ведаюць, дзе шукаць у сваіх там нейкіх унутраных ведах. Таму вельмі важна, хто ў вашай камандзе. І, канечне ж, павінен быць нейкі ну, крэатыўны чалавек, які зможа прыдумаць гэтаму прыгожую форму. Таму што форма сёння часам мае большае значэнне, чым змест. Хоць гэта многім не падабаецца, але так ёсць. І калі мы гаворым пра буйных партнёраў, то для іх тым больш важная форма і візуальнае ўвасабленне, бо гэта імідж брэнда, які яны не гатовыя якім яны не гатовы рызыкаваць, таму што у іх працуе шмат дызайнераў на тое, каб усё было ідэальна, візуальна ідэальна. Таму мы шмат працуем сёння з візуалам і вучымся разам з брэндамі ствараць прадукты, які будзе задавольваць і іх, і нас. Яшчэ адзін вялікі праект на Tilda, праект з Марціновічам Віктарам, рэпартажы з Вены. Зноў жа, гэта рабіў Сергій Гудзілін, гэта яго фота, відэа і вёрстка. І тут была цэлая серыя матэрыялаў, вось вы зараз убачыце гэтыя загалоўкі. Гэта быў першы матэрыял, мы знаёмілі з унутраным светам Віктара Марціновіча, скажам так. Такі вельмі прыгожы, там шмат такіх здымкаў партрэтных, відэа там таксама ёсць вельмі прыгожыя. І некаторыя потым у Фейсбуку напісалі, што гэта самая прыгожая рэклама ў Беларусі, так, за апошні год. Нам вельмі прыемна, мы на гэта як бы разлічвалі, і гэта зноў жа пацвярджае, што сёння форма часам больш важная, чым змест. Вось гэта другі матэрыял з серыі, 12 дробязяў з жыцця Вены, які варта пераняць Мінску, каб стаць яшчэ лепшым.
І трэці матэрыял гэтай серыі быў адыходзікі да мадэрну, гайд па Вене для для культурных падарожнікаў ад Віктара Марціновіча. Іншая форма, гэта зроблена ўжо на нашай у нашым лонгрыдзе ўласным ніўскім. Скажам так, мы дадалі магчымасць спецыяльна для вялікіх матэрыялаў, для спецпраектаў ствараць артыкулы з вялікімі фотамі без іншых матэрыялаў з боку, у падвёрстцы, так? Кшталту там прачытаць яшчэ ці стужка навін з боку. Мы гэтым ахвяравалі, разумеючы, што будзе менш пераходаў на іх, але мы гэта зрабілі для таго, каб нічога не замінала чытачу, атрымліваецца асалоду ад контенту, які мы яму прапановуем. І вось гэты праект, праект «Беларускія гераіні» мы робім з Самсунгам. У нас серыя матэрыялаў, іх будзе ўсяго 12, дзе мы расказваем пра беларусак, якімі мы лічым варта захапляцца і ганарыцца. Вось гэта, напрыклад, апошні пакуль што 4-ты матэрыял, які мы апублікавалі пра Жанну Капуснікаву, мастачку, і гэта вось яе незвычайныя творы. Вось так мы інтэгравалі Samsung і выкарыстоўваючы соцсеткі, і мы спрабуем пад кожны гераіню шукаць некае новае візуальнае рашэнне. Вось, напрыклад, калі ёсць у нас толькі гістарычныя фоты, якія нам трэба апрацоўваць і штосьці з імі прыдумляць. І мы нават спецыяльна для гэтага праекта стварылі адмысловую рубрыку са сваёй вёрсткай, зноў-такі папрасілі праграмістаў гэта зрабіць, прыдумалі дызайнеры. То бок вялікія праекты патрабуюць шмат высілкаў ад рэдакцыі. Гэта трэба разумець, што калі мы хочам працаваць з Самсунгам, нам трэба працаваць з дызайнерамі, з вярстальшчыкамі і штораз прыдумляць новыя унікальныя візуальныя дызайнерскія і контэнтныя рашэнні. Вось гэта трошку іншы фармат, але я таксама пра яго хацела сказаць, таму што сёння вельмі мы любім таксама працаваць з натыўкай у якім сэнсе, што мы проста бярём класны журналісцкі тэкст і думаем, хто б тэарэтычна мог бы там гарманічна глядзецца. Напрыклад, вось у нас быў класны тэкст пра Японію. Беларуска выйшла замуж у Японію за Айна, ён вельмі добра чытаўся. І там туды быў інтэграваны брэнд, дзе можна набыць розныя японскую атрыбутыку, скажам так. І зноў ж такі іншы прыклад, але таксама інтэграцыі. Мы знайшлі незвычайны, нетыповую суполку дзяўчат, якія апранаюцца вельмі незвычайны, і некаторыя з іх вось так прыходзяць на працу, ў грамадскія месцы і спакойна сябе адчуваюць. Мы пра іх напісалі і інтэгравалі туды пашыў адзення. Ну вось гэта тое, што мы хацелі сказаць самі, а далей мы думалі, што мы будзем з вамі размаўляць. Дзякуй вялікі. І у нас вельмі шмат пытанняў сёння, таму часу не вельмі шмат, таму давайце так лаканічна і хуценька. І я па-перша хачу спытаць, ці ёсць жадаючыя задаць сваё пытанне тут у мікрафон асабіста, ці мы пяройдзем да слайда. 1, 2, 3, пераходзім да слайда. Першае пытанне. Звярніце ўвагу, што тут ёсць такі пальцы ўверх, гэта вы можаце галасаваць за тое пытанне, якое вам падабаецца больш усяго, таму што ўсе пытанні мы не зададзім, галасуйце і хуценька. Першае. Такое пытанне, да. Навошта пісаць фота і відэа вялікімі літрамі, не ўжо дапамагае? Вельмі дапамагае. Дзякуй! Я просто скажу, што я не ведаю, гэта ж не параўнаеш дакладна, але не ведаю, працэнтаў там з 15-20 праглядаў становіцца больш за кошт прыцягнення ўвагі. То бок, з гэтым лепш не перастарацца, але яно сябе абсалютна апраўдвае. Куды падзеліся анансаваны недзе гады 2 таму журналісцкі расследаванні кшталту ўладальнікаў драздоўскіх катэджаў? Удальнікі драздоўскіх катэджаў, па-першае, скончыліся, пра іх усе напісалі, і пра іх пісаў я цяпер займаюся трошкі іншымі абавязкамі, але ў нас расследаванне ўсё адно шмат, яны сталі проста больш, скажам так, сыходзіць у бок грамадства, там медыцыны ў нас былі па медыцынскіх прэпаратах, там накрутках
цаны ўсяго іншага. Таксама у нас былі расследаванні пра рускі свет у Беларусі, скажам так, прадстаўніцтва. Таму расследаванні ёсць, але ну з нерухомасцю мы пакуль што амаль разабраліся. Дзе Андрэй Дынько? Хорошае пытанне. Гістарычны аддзел, гэта вельмі крута, але якую кропку погляду будзе займаць рэдакцыя, пра беларускую ці нейтральную? Вы ведаеце, мне здаецца, што ў Беларусі пра беларускую пазіцыю гэта ёсць нейтральная пазіцыя. Таму што, ну, калі ты беларусы працуеш у Беларусі, ну ты ў першую чаргу ў сваёй працы адштурхоўваешся ад беларускіх каштоўнасцяў, беларускіх ідэалаў. Это і ёсць як бы вот эта сярэдзіна звычайная, ўжо ад яе можна там можна ли не варта адыходзіць кудысьці ў бок, але гэта ёсць цэнтр. Пра беларускасць это ў нашым успрыманні цэнтрызм. Так вы арыентуецеся на падростков? Мы б хацелі захапіць як мага больш аўдыторыю падлеткаў па дзвюх прычынах. Па-першае, гэта тыя людзі, якія праз 5-10 гадоў там ці колькі стануць актыўнымі беларусамі, бізнесменамі, там кімсьці яшчэ, і яны павінны мець у галаве, хаця б от, быць у курсе, што існуе наша ніва класная, і мець нейкія, ну, скажам так, станоўчыя асацыяцыі з брэндам. Это па-першае, па-другое, на жаль, у беларускай школе сутыкнуцца з беларускай мовай падлетак можам мала дзе. Нось, хай будзе хоць нейкая пляцоўка, дзе ён будзе сутыкацца пастаянна з беларускай мовай, хаця б у пасіўным, хай у яго хаця будзе пасіўнае валоданне. І мы б вельмі хацелі, каб да нас які-небудзь класны падлетак прыйшоў весці блог, відэаблог, вот, каб мы былі ў трэндзе, мы вельмі гэтага хочам, но мы пакуль што проста яго ну, не ўбачылі, да? Мы яго не знайшлі, ён да нас не прыйшоў, а мы б вельмі гэтага хацелі, таму калі ёсць у кагосьці нейкія там знаёмыя, то заклікайце нам пісаць, мы будзем проста шчаслівыя. Вось вы кажаце пра падлеткаў, але вось да нас сёння прыйшлі студэнты і нам там яшчэ пытанне ў слайды дасылалі студэнты, якія пытаюцца, ці можна да вас пісаць, і што рабіць, каб для вас пісаць, хто вам падыходзіць? Ну, студэнты это ўжо не падлеткі. Студэнты это ўжо старыя для падлеткаў. Нам тут цікавыя і студэнты, але трэба яшчэ маладзейшыя, каб от 15 там 16 гадовыя школьнікі таксама, каб бо мы як бы ў сілу свайго ўжо ўзросту, хай не высокага, але ўзросту, мы не зусім улаўліваем іхнія праблемы. Лепш за іх не напіша, не раскажа пра гэта ніхто. Прычым не абавязкова напіша, можа там у нейкіх у відэаформатах ці ў чымсьці іншым. А ці ёсць у вас нейкія думкі наконт старэння вашай аўдыторыі і старэння нашай нівы з аўдыторыяй разам? І што вы робіце? Мы, ну, у нас з журналістаў самому старому 32 гады. Таму, ну, сярэдні ўзрост работнікаў рэдакцыі, ну, атрымаецца там колькі з гадоў, з 27-28. Гэта немнога пакуль што. Але, ну, ўсё адно амалажэнне ідзе ўвесь час. Таму я думаю, што прыблізна на такім узроўні 25-30 сярэдні ўзрост рэдакцыі будзе існаваць. А што касаецца кантэнту? Наш чытачоў таксама 25-35, таму мы на іх арыентуемся і наш кантэнт, па-мойму, пра гэта сведчыць. А ці заўсёды так было, што 25-35 ці была больш сталая аўдыторыя? Ну я думаю, што ў 90-е то была больш сталая, але тады хтосьці з нас яшчэ не нарадзіўся, хтосьці ў садок хадзіў, таму мы не вельмі гэта відаць. Дакладна пішам. Вось тут, я памятаю, было пытанне, вось. Частка старэйшага пакалення памятае НН як апазіцыйную газету, ці будзеце нешта з гэтым рабіць? Мне здаецца, што мы з гэтым ужо зрабілі. Тут пытанне ў чым, што ну, увогуле ў такое як бы класічнае значэнне апазіцыйная газета гэта газета партыі, то бок там не ведаю, друкаваны орган БНФ, там ці штосьці такое, гэта апазіцыйная газета. Мы не былі апазіцыйнай газетай ніколі, мы былі грамадска-палітычным выданнем, але ў сітуацыі ў цяперашняй мы гатовыя, пакідаючы гэты вось грамадскі складнік, рухацца яшчэ ў больш у масавасць, у тое, каб ну, аб'ектыўна існуе рэчаіснасць, што калі ты прыходзіш да некаторых
патэнцыйных рэкламадаўцаў, яны кажуць, што ну выш апазіцыя. І нам страшна з вамі супрацоўнічаць. Таму мы не апазіцыя, і з намі супрацоўнічаць не страшна. І гэта даказваюць, па-моему, все тыя праекты рэкламныя, якія мы ўжо зрабілі, і іх становіцца ўсё больш, што нас вельмі цешыць. І ўсё радзей нам задаюць гэтае пытанне, што... Я думаю, што з гадоў з 10 таму умоўны там Samsung альбо МТС не даваў бы рэкламу. Змяніліся і мы, змяніліся, ну і Беларусь змянілася. А вось калі гаварыць пра рэкламу, і вы часткова ўжо казалі, вось як, на ваш погляд, беларуская мова прываблівае рэкламу? Наша аўдыторыя, яна ўнікальная і ў сэнсе беларускай мовы. То бок, нашу аўдыторыю нельга знайсці ні на онлайнеры, ні на тутбай. Яны чытаюць нашу ніву, яны яе любяць, і яны яе могуць крытыкаваць, яны могуць нам дасылаць свае прапановы, скаргі, але яны кожны дзень прыходзяць на нашу ніву, таму што мы пішам па-беларуску, мы пішам для іх, і мы іх любім і цэнім, яны гэта ведаюць. Таму мы абсалютна ўпэўнены ў тым, што наша аўдыторыя, яна абсалютна ўнікальная, і яе няма нідзе ў Беларусі, акрамя нас. Таму гэтыя рэкламадаўцы ўжо разумеюць, і мы гэта самі разумеем, таму што ў нас ёсць як бы сувязь з партнёрамі, і разуменне гэтага. Яны кажуць, што зразумела, што ну, нам не трэба тлумачыць, чаму мы павінны вам даваць рэкламу і чаму ваша аўдыторыя не падобная на іншыя. Вы яшчэ паказвалі тыя праекты, які рабіў Гудзілін, так? І тут у нас ёсць пытанне, вельмі папулярнае, калі так можна сказаць. Што будзе, калі Гудзілін звольніцца, ўсё на адным чалавеку трымаецца, гэта ж небяспечна. Ну, па-першае, Гудзілін не звольніцца. Па-другое, у нас агулам колькасць работнікаў, ну, прыблізна з тэхнічным складам, тэхнічным штатам, каля 20 чалавек. Нагрузка, адказнасць, гонар, усё іншае, яно размяркоўваецца на ўсіх. У кожнага існуе свой унёсак, і ну, мы цэнім усіх работнікаў, імкнемся выкарыстоўваць наймацнейшыя бакі кожнага з іх. Праца з візуалам, да, Гудзілін найлепшы, і я ўпэўнены, што яшчэ шмат класных праектаў зробіць з намі. Просто, што яшчэ да разумення таго, як ствараецца вялікі буйны праект, над ім працуе ну, не адзін чалавек, гэта нерэальна. Над ім працуе каманда, ну, прыкладна, з 5 чалавек. То бок, там будзе і менеджер, і аўтар, і графічны рэдактар, скажам так, фатограф, відограф, гэта можа быць там спалучэнне некалькіх кваліфікацый аднаго чалавека, плюс рэдактар. Ну, і карацей, гэта, ну, не адзін чалавек робіць, таму трэба ўлічваць, што гэта заўсёды каманда. Чаму беларускія гераіні, рубрыка, на Ніве і спецпраект, на Ніве, а не на Ніве? Ну, таму што мы так вырашылі з Самсунгам. Ну, зноў жа, Ніва і Ніна, гэта ўсё роўна... Блізка. Блізка, да. Суседзі. І... А чаму вы так вырашылі? Ну, таму што ў нас такая дамоўленасць з Самсунгам была. Вот мы з імі вырашылі, што гэта будзе так. Так вы логіку растлумачыце, цікава людзям логіка. Ну, тут логіка супрацы з партнёрам. Што гэта прымаецца рашэнне агульнае, штосьці ўносіць у яго адзін бок, штосьці іншы. Гэта быў вынік дамоўленасці з іхнюю першую чаргу ініцыятывы. Добра, ці ёсць тут нехта смелы, хто гатоў сваё пытанне задаць у мікрафон? Вельмі добра. Дзень добры, а скажыце, як на сёння адрозніваюцца аўдыторыі Ніны і Нівы? Я думаю, гэта дапаможа адказаць на пытанне, чаму вы праект Samsung рабілі на Ніве. У нас, я скажу шчыра, аўдыторыя адрозніваецца не вельмі. Чаму? Таму што мы, як Ніна, як асобны праект існуем ад 18 верасня 2017 года, нам усяго 8 месяцаў. Гэта вельмі мала для таго, каб у нас з'явілася сваё ядро, свой касцяк, пры тым, што ўсе нашы артыкулы ёсць на Ніве, і не трэба нашым чытачам заходзіць асобна на Ніну, каб іх там знайсці. Таму у мяне няма ілюзіі, што там будзе свая унікальная аўдыторыя. Не, там свая унікальная аўдыторыя будзе 5%. Ўсё. То бок, ні пра якую унікальную гаворку ў аўдыторыі сёння гаворка не ідзе, але гэта
унікальнай аўдыторыі ў тым сэнсе, што Ніну ўсё роўна чытаюць больш там людзі, якім цікавая пэўная тэматыка, так? Таму што, ну, я ж не магу адкрыць як карыстальнік, ну, калі я не рэдактар Нівы, 70 артыкулаў за дзень. У мяне проста няма часу, каб 70 артыкулаў за дзень прачытаць, а мы публікуем столькі ў дзень. Кожны чалавек абірае, ну, дапусцім, 5-10 артыкулаў загалоўку, які яму цікавы. І таму фарміруецца выбарка тых людзей, якім цікавая тэматыка, якую мы падаём на Ніне, а там у нас ёсць пэўная логіка, што мы туды ставім, што мы туды не ставім, хоць многім здаецца, што там яе няма. Усё ж такі мы яе спрабуем, мы, можа быць, дзесьці эксперыментуем і шукаем, але мы ўсё ж такі думаем, што мы пакрыху-пакрыху падбіраемся да той павесткі жаночай, скажам так, ну, цікавай жанчынам, альбо павесткі, якая ну, датычная жаночай тэматыкі ў Беларусі. І я думаю, што, можа быць, пройдзе пару гадоў, і там будзе трошку іншая сітуацыя. Приблизно то же самое, вот, я думаю, будет с отделом, с разделом историчным, потому что, ну, все одно это будет та самая аудитория, але просто, что она будет больше часу проводить в историчном керунку. Наступное питание, я так разумею, про нашу Нину. Питание до Настасии. До какой критики вы вырашили прислухаться, как изменили проект? Ну, наконт рубрикации. Мы сапраўды, калі запустились, зразумели, что мы ну, вось, скажем, шыра лаханулися, причым нормально. Мы просто не подумали. Мы, ну, просто нам, я не знаю, не хапіла часу про гэта подумать. Ну, менавіта, что гэтыя рубрики будуць привязаныя до конкретнага накірунку. И мы практычна, ну, праз месяц, мы, можа быць, мы уперліся ў тое, што мы, у нас ёсць матэрыял, які мы не ведаем, куды ставіць. Ну, то бок, калі мы стваралі, мы найперш думалі пра тое, што нам трэба запусціць, нам трэба стартаваць, і вот пра дэталі, пра тое, што нам ўсё гэта трэба будзе напаўняць, мы проста не падумалі, таму што, ну, ну мы зялёныя, мы першы праект запусцілі самастойна наша Нівы, мы першы раз гэта ў жыцці рабілі. Ну, то бок, зразумела, што будуць памылкі. Да гэтага мусіць рыхтавацца любы чалавек, які робіць штосьці новае. Мы разумелі, што мы дзесьці накасячым, гэта будзе, і мы былі гэта, да гэтага маральна гатовыя. І мы прызналі свае памылкі, што да, з рубрыкацыяй у нас касяк, яна не адпавядае тому, что мы хочам рабіць з Нінай. Мы змянілі рубрику, мы дадалі туды тры рубрики, якія, на мой погляд, сёння ключавыя. Ну, дзве з іх ключавыя, гэта гісторыі рубрика і рубрика накіпела. Гісторыя – гэта рубрика, якая прысвечана людзям, асобам, якімі мы ганарымся, то бок класным беларускам, у якіх ёсць класны досвід. Напрыклад, недавно там з'явіўся матэрыял, я рабіла інтэрв'ю з Ганнай Северынец, шыкоўная жанчына, інтэрв'ю я хачу, каб кожны прачытаў з гэтай жанчынай. І вот я хачу, каб там былі такія гісторыі, мы паступова іх напаўняем. І рубрика накіпела – гэта рубрика, дзе мы абмяркоўваем самыя розныя праблемы, менавіта звязаныя з жаночай супольнасцю беларускай. І вот мне здаецца, што мы дадалі гэтыя дзве рубрыкі, у нас з'явіўся баланс. Баланс у тэмах. Баланс soft news і hard news, да, тое, што мы гаварылі. І мне здаецца, што вось гэта і ёсць змена нашай канцэпцыі. Плюс мы прыбралі гэты падзагаловачак з-пад нашай Ніны і прыбралі ўсе элементы, якія маглі камусьці намякаць на жаноцкасць парталу. І я думаю, што сёння ўжо нельга нас абвінаваціць у тым, што мы ну, дыскрымінуем жанчын. Гэта абсалютная няпраўда. А за што яшчэ вас крытыкавалі, але што да чаго вы не прыслухоўваецеся? Таму што вы лічыце, што гэта няпраўда? Ну, у нас не вельмі простыя адносіны з радыкальнымі феміністкамі, скажам так, таму што яны лічаць, што мы ресурс, ну, загончык, ўсё ж такі ў пэўным сэнсе. Сексісткі загончык. І што з Нівай яны гатовыя супрацоўнічаць, калі будзе зацікаўленасць, а з Нінай не. Хоць мы, зноў жа, калі паглядзець галоўную старонку нашай Нівы і нашай Ніны, то, ну, як бы, дзе сексізм, па-моему... Нідзе, па-моему. Ну, можа быць, і нідзе. Але калі ўсё ж такі паспрабаваць яго адшукаць, то на Ніве будзе больш вероятнасці яго адшукаць, чым на Ніве, чым на Ніне. І таму для мяне гэта абсалютна незразумелае. І я ўсяляк спрабую, ну, як бы, заклікаць жанчын прыслухацца да нас, да нашай канцэпцыі, да нашага бачання і кантактаваць, калі ёсць такая патрэба. А чаму фемінітывы частка канцэпцыі? Таму што ўсе павінны ведаць, што я кіраўніца, а не кіраўнік. Ну, не ведаю, ну, таму што так трэба. Я ў раніцы на сайце замяніў, ты была падпісаная кіраўнік, цяпер ўжо кіраўніца стала. Так.
Ну так трэба, это, ну, як бы, ну, а як это ў модзе і ў трэндзе. Дарэчы, пра кіраўніцу, тут ёсць пытанне. Настасья, чаму вы больш не рэдактарка нашай Ніны? Ну, гэта патрэба часу, скажам так, таму што сённяшнія патрабаванні брэндаў да сумесных праектаў, яны нашмат вышэйшыя, чым былі раней. Таму што калі раней дастаткова было мець менеджэра не заангажаванага ў рэдактарскія пытанні, і гэтага было дастаткова для таго, каб ўсё было класна, ўсё працавала, механізмы рухаліся без умяшання рэдакцыі, сёння так не можа быць, і кіраўнік аддзела рэкламы, ён мае шэраг рэдактарскіх функцый у вядзенні спецпраектаў. Напрыклад, зноў жа, вы бачылі нашы спецпраекты, гэта Орда, гэта беларускія гераіні, гэта Віктор Марціновіч і шэраг іншых праектаў, якія, ну, не проста рэклама, ну, гэта зусім не рэклама, гэта іншы падыход да супрацы з брэндамі. Я магу больш сцісва адказаць, што ў нас з'явілася амбразура, і мы вырашылі яе закрыць Настасіі, рэкламны аддзел. Ну, адпаведна, Кацярына Карпіцкая, якая была вот у стартавай камандзе Ніны, яна узнялася да менеджерскіх больш. Ну, можа быць, я яшчэ вернуся ў рэдактарства, ў журналістыку. Ну, это просто такі эксперымент, і, дарэчы, вы можаце потым паглядзець, наколькі гэта можа быць ці не можа быць эфектыўна. На нашым прыкладзе, можа быць, праз год мы раскажам гэты досвід, калі чалавек з журналістыкі пераходзіць у маркетынг, у рэкламу, і што з гэтага выходзіць. Таму што для мяне гэта таксама цалкам новы досвід. Пра эфектыўнасць таксама ёсць пытанне. Навошта год таму змянілася кіраўніцтва, ці было гэта эфектыўна? Ну, это адказваецца неяк неёмка і не неправільна. У нас узрасла наведвальнасць. Гэта была самая вялікая патрэба часу, нам трэба быў рост. Рост, калі рост спыняецца, рост трэба, ну, як бы некім чынам працягваць, так? І, напрыклад, Ягор, прадстаўнік таго пакалення, на якога мы арыентуемся, да, 25-35, наша мэтавая аўдыторыя. Гэта людзі, якія жывуць інтэрнэтам, якія не чытаюць газет ужо абсалютна, да, то бок гэта адзінкі будуць набываць газету ў кіёску. Гэта людзі, якія разумеюць трэнды і тэндэнцыі інтэрнэту і ўсе сучасныя, не ведаю, тэхналагічныя навінкі, прарывы і гэтак далей. А сёння без гэтага рабіць якасны, запатрабаваны ресурс, ну, па-моему, проста нерэальна. І ўсім рэдактарам, якія, не ведаю, можа быць, не заўважаюць таго, што яны не падыходзяць на ролю кіраўніка інтэрнэт-рэсурсаў, проста праз тое, што яны не, ну, не разумеюць трэндаў, не ведаюць, як працаваць з сайтам, як працаваць з адміністрацыйнай панэллю. Ну, па-моему, трэба зразумець, што час даваць дарогу маладым. А вось, дарэчы, пра трэнды і пра ўсё такое, тут ёсць пытанне пра прычоскі Беларусі. Ожидали, что статья про прически Беларуси так выстрелит? Ну, худшее да, чем мне, але все ж таки, ну, мне особисто трошки здивило, что, ну, вот, занадто шмат людей вырашили, что хтось из гэтых людей здекуется. Там была вот специальная штука, что мы не подписывали ни водного имени. То бок это был некий такий, ну, вот, сборный образ, да, это не то, что особная там Марина Афанасьевна тра-та-та-тра-та-та. Это просто сборный образ. А шмат хто вот, принамсі, ну, в коментарях писали, что яны успрынялі гэта як асабістую абразу сімі асобна взятых жанчын. Так, але тое, што будзе спрэчная рэакцыя, гэта было зразумела толькі калі прагучала гэта ідэя, што ведаеце, вот мы на з'ездзе Беларусі, тут ёсць такая тэма, да, будзем ці не будзем рабіць. І я, па-моему, там адразу напісала: "Да, будзем". Пры гэтым я разумела, што мы зноў апынемся ў сітуацыі, калі Facebook супольнасць падзеліцца пароўну і будуць нас гнабіць адны, а іншыя будуць нас падтрымліваць. Але зноў жа, гэта дыскусія, гэта хваля, гэта эмоцыя, грамадства павінна гэта абмяркоўваць. Гэта класна, калі ёсць, ну, некі дзвіж. Ну, і тут яшчэ проста такое вот дробнае пытанне, да, я ўпэўнены, калі б стаяла слова прычоскі, просто прычоскі, это был бы значно меньше розгласа. Слово «начосы», но это оно вот уже само у себе несе некий вот такие додатковый змест, додатковый сенс. Угу. Дякую, ти жадаю хтось ти задать свое питание у микрофон. Добро. Назовите свое имя. Добрый день, меня зовут Евген. Приемно больше профессионалов, яких на это будут профессийны. Недзе з год назад
Спадарня Анастасія пісала пра ось адкрыццё беларускамоўных класаў, садкоў, групак. Я вас там памятаю, вельмі доўга турбаваў з гэтым матэрыялам. Шмат разоў тэлефанаваў. А это вы званілі? Так. Прыемна развіртуаліцца. Скажыце, калі ласка, ці плануеце вы, вось недавно, дарэчы, прачытаў такі новы хэштэг «Цвёрдая беларусізацыя». Ці плануеце вы працу ў гэтым накірунку далей, каб Беларусь рабілася больш беларуская і ў першую чаргу, так, скажам, засяваць насенне на тое, каб на наша моладзь, нашы дзеткі станавіліся больш беларускімі, каб у іх было больш магчымасці стаць сапраўднымі беларусамі. Дзякуй. А можна я адкажу? Проста, што гэта была якраз такі доўгі час мая тэма. Адукацыя, бацькі, беларуская мова, садкі. Я вельмі шчасліва, што за гэтыя два гады ў Беларусі з'явілася моцная супольнасць бацькоў, які мы не патрэбныя. Я просто, ну, як бы у некалькіх чатах у Вайберы ёсць, у Тэлеграме ўжо, дзе бацькі абмяркоўваюць усе надзённыя пытанні, які іх цікавяць. Ну, напрыклад, яны пішуць лісты ў садкі, просто вось мэтава там і абмяркоўваюць. Я даслаў ліст сёння ў 10 садкоў, атрымаў такі-то адказ, і гэты адказ ён незаконны. Давайце будзем звяртацца да юрыста, хай ён піша скаргу. Заўтра мы пойдзем у Міністэрства адукацыі, хто пойдзе з намі, там іх збіраецца 10 чалавек, яны ідуць у Міністэрства адукацыі, яны тэлефануюць мне і кажуць: так, Настасія, мы схадзілі ў Міністэрства адукацыі, пішыце артыкул, мы зараз вам раскажам все, як было. Это супер, это клас, гэта тое, вот, пра што, ну, прынамсі, я марыла, каб так было, каб бацькі самаарганізаваліся і рабілі тое, што яны лічаць важным для сваіх дзяцей і для нашых будучых дзяцей. У мяне, прынамсі, дзяцей няма, але я ведаю, што дзякуючы такім бацькам потым мае дзеткі пойдуць у беларускамоўны садок, і гэта круто. І гэтая супольнасць, яна пашыраецца, я назіраю гэта просто, да, калі вот у суполцы 20 чалавек, там праходзіць пару месяцаў, там ужо 50 чалавек, так? То бок іх прырастае, яны становяцца мацней, і я ўпэўнена, што рана ці позна сітуацыя, ну, кардынальна можа змяніцца дзякуючы ім. І гэта такія людзі, як тая ж самая Александра Барярына, пра якую вы ўсе ведаеце. Ну, яна суперарганізатар, яна проста лідар, вельмі моцны, такі, яна не адна такая лідарка, ёсць і іншая, які робіць не менш важныя рэчы. Настасія апісвае як бы ініцыятыву знізу, але мы гатовыя за любую беларусізацыю любымі спосабамі выступаць. От я прывяду адзін з прыкладаў. У нас ужо такіх матэрыялаў было не адзін, не два, не тры, шмат. От была некая дэпутатка з Полацка, там она ці адкуль. Ну, она ад Полацка, але сама там з якога, з Магадана, з Мурманска, Гуйвік. І яна сказанула штосьці. Яна адказала Алене Анісім пра тое, што, ну, як бы, мне ваша беларусізацыя па барабані, я нічога рабіць не буду. І увечары таго ж дня вот, на сайце зверху вісеў партрэт Гуйвік з прыпіскай, гэта яна не дала, ну, не адправіла на разгляд закон пра тое, каб нарматыўныя акты прымаліся на двух мовах. Я выступаю не толькі за мяккую беларусізацыю, але і за цвёрдую ў плане асабістай адказнасці любога чыноўніка. На наступны дзень пасля гэтага матэрыяла і пасля рэакцыі ў каментарах Наталля Гуйвік тэлефанавала ў нашу Ніву, запэўнівала, што яна ўсяляк вітае беларусізацыю, будзе рабіць усё магчымае, толькі вот, як бы, не трэба яе ўзгадваць у такім ключы. І, ну, якбы будзе карысны ўнёсак нашай Нівы, калі ніводная антыбеларуская асоба ў Беларусі не будзе адчуваць сябе упэўнена вот у плане публічных выказванняў з антыбеларускай пазіцыі. Таму наша Ніва гатовая працаваць і пернікам, і кнутом, і ўсімі іншымі магчымымі спосабамі. Дзякую. У нас зусім не шмат часу засталося, таму давайте выберам некаторыя пытанні. І гэта будзе некі такі бліц, таму што некаторыя пытанні яны кароткія і супадаюць. Напрыклад, совпадаюць ли руская і беларуская версіі, пишуць ли журналісты сразу на двух языках, і вдагонку, а самыя чытаныя тэмы на руская і беларуская версіях супадаюць ці не? Адкажу я. Для нас прынцыпова, што любы журналіст, які прыходзіць у нашу Ніву, ён павінен пісаць па-беларуску.
Мне абсалютна ўсё адно, ён піша карова па-руску ці корова, але пісаць ён павінен па-беларуску. Пасля таго, як ён здае свой тэкст, і ён апублікаваны на сайце, толькі пасля таго гэты тэкст падбірае рэдактар расійскай версіі, яго перакладае і выстаўляе на сайт. Мне ізноў-такі не настолькі прынцыпова, каб расійскамоўная версія была там без памылак усяго іншага. У маім успрыманні больш радыкальным гэта версія тэхнічная. Таму, калі вы хочаце атрымліваць інфармацыі аператыўна, вы павінны чытаць па-беларуску іх. І зноў-такі вялікая колькасць спасылак у рускамоўнай версіі, яны ўсё адно вядуць у беларускую версію. То бок, ўсё адно, якбы мы свядома, прынцыпова імкнемся перацягваць у бок беларускай версіі. Самыя чытаныя тэмы не супадаюць. Чаму? Таму што я магу з вялікай долей імавернасці прадказаць, колькі праглядаў збярэм матэрыялу беларускай версіі. Это будзе, ну, якбы ўжо з... Што з вопытам усім іншым прыходзіць, таму што гэта чытач рэальны, асэнсаваны, чытае па-беларуску. Прагляды, якія набіраюцца ў рускай версіі, вялікая колькасць з іх – это прыходы з Яндексаў, Гуглаў, з пошукаў ці там яшчэ аднекуль. Патрапіць навіна пра… От у нас навіна узгадваю, прычым з Радіо Свабоды я перастаўлялі, пра тое, што купляецца праз аукцыён, ці пра што там… Майбах для Лукашэнкі. У беларускай версіі гэта было з 1003 праглядаў. У рускай яно кудысьці патрапіла, ўжо я не стаў высвятляць куды, яно набрала пад 100 тысяч праглядаў. Таму што проста ў нейкія Яндекс навіны, у першыя радкі пошукавікаў, гэта проста вот, ну, рускамоўная версія для нас, гэта спосаб прыцягнуць людзей на сайт, каб скіраваць іх на беларускую пасля. А я ще хотела спитати ваші відносини увогуле з передрукованими матеріалами, які у вас є принципи, ставлення до авторського права, ці були ніякі конфлікти, ці у суди приходилося йти? Я скажу так, що ну, я відкажу за те, коли використовують нашу інформацію. Ми готові на любые передруки, распаўсюды нашей інформації у любым вигляді, варіанті, форме, всім іншим. Особисто мне, коли, умовно кажучи, хтось тепер ставляв розслідування про коттеджі у Дроздах, я був би не супраць, каб його переставили і без імені автора. Мне это якби не принципово. Для мене важней, каб була распаўсюджена інформація, причому інформація по-білоруску. От ми з Тутбаем, які час ад часу перастаўляе нашы тэксты, дамовіліся, што яны перастаўляюць іх па-беларуску. Это вот, ну, для нас гэта прыемней і істотней. Тое, што хтосьці перастаіць па-руску, ну, халера з ім, хай бярэ, але галоўнае тое, што вот па-беларуску. Яшчэ вы тут распавядалі пра складаныя адносіны з каментатарамі, і вось так само упоминали, что вам закон об СМИ новый, и он допоможе в этом плане справиться с он приспешит те реформы, которые мы и так собирались робить, але зрозумело, что шмат подводных каменёв, якія, ну, може лепш, каб и не было этих изменов. Вот, да, вы открыли это пытание, вы за новый закон об СМИ, я не за новый закон об СМИ, бо гэта чарговыя змены, якія прымаюцца без уліку меркавання недзяржаўнага боку, яны звальваюцца просто зверху, яны несуць у сабе да халеры абсурда і глупства. Вот я прывяду адзін з прыкладаў, вот цяпер існуе такая норма, чаму я прадстаўлены на стартавым стэндзе, як выконваючы абавязкі галоўнага рэдактара. Таму што Міністэрства інфармацыі не зацвердзіла мяне ў якасці галоўнага рэдактара, таму што я не маю ў працоўнай кніжцы 5 гадоў кіруючага стажа. У маім успрыманні гэта ідыятызм, што Міністэрства інфармацыі зацвярджае альбо не зацвярджае мяне, але, ну, мы з такой сітуацыяй вымушаны мірыцца. Калі цяпер пойдзе хваля добраахвотна прымусовых рэгістрацый з інтэрнэт-СМІ, ну, у большасці з іх рэдактары гэта маладыя людзі, у кагосьці там увогуле працоўныя кніжкі няма, у кагосьці там яшчэ што, у іх амаль ні ў кога няма 5-гадовага стажа. У нас будзе
набор выконваючых абавязкі рэдактараў, а не рэдактараў. Ну, на халеру ў законе пакідаць гэтую норму, яе яшчэ і распаўсюджваць. Гэта абсурд, канешне. Ці існуюць у рэдакцыі забароненыя тэмы, штосьці, пра што журналіст яна не можа напісаць артыкул, бо існуе пагроза ціску з боку дзяржавы на рэдакцыю? Мы абмежаваны крымінальным кодэксам і законам аб СМІ. Я выдатна разумею, што ў кожнага ў галаве можа сядзець пэўная самацэнзура, але калі я працаваў журналістам, у мяне было самацэнзуры мінімум, ці ўвогуле не было. Бо я ўзгадываю, што ў мяне там некія мэтры журналістыкі пісалі, што на халеру ты ў гэта ўлазіш, падумай, можа табе гэта не трэба. Вось, таму забароненых тэмаў няма. Мы гатовыя ўвогуле вот любы зварот Лукашэнкі там да парламента ўсяго іншага, у нас самы чытаны матэрыял з гэтых мерапрыемстваў пра тое, што Дар'я Шманай ізноў была на звароце да парламента ўсяго іншага. Вот усе гэтыя там дзяўчыны вакол Лукашэнкі, там усе ўзгадкі пра дзяцей Лукашэнкі, прыватнае і адносна прыватнае жыццё міністраў, што, ну, як бы можа быць, у кагосьці б выклікала пытанне, ці варта пра гэта пісаць, бо яны пакрыўдзяцца, ну, мы стараемся не апірваць такімі вот катэгорыямі, ці пакрыўдзіцца хтосьці з чыноўнікаў. А давайте я прыйду да вас з мікрафонам, а вы гэта пытанне сваё зададзіце. За што вас папярэджваюць улады? Апошняе папярэджанне ў нас было ў сакавіку 17 года падчас пратэстаў недармаедаў. Яно было, канешне, у звязку з пратэстамі недармаедаў, але фармальна яно было аформлена як тое, што Міністэрства інфармацыі адшукала ў нас на сайце 7 непажаданых каментароў. І я нават па законе аб СМІ не магу вам сказаць, якіх. Ну, але тых, што там былі штосьці звязанае з указваннем часу мяркуемых акцый, штосьці з крытыкай улады. Там, ну, мы проста па законе абавязаныя былі гэтыя 7 каментароў выдаліць і ісці далей, разумеючы, што да каментароў пільная ўвага, пра што Давыцька там і кампанія ў эфіры тэлебачання выказваліся там не 5 і не 10 разоў, а больш. Таму вот іхнія прэтэнзіі ў першую чаргу былі да каментароў. А так у нас абсалютна пра беларуская дзяржаўніцкая пазіцыя, мы ніякія там не ведаю там экстрэмісты ці штосьці такое. І мне здаецца, ўлада гэта разумее цяпер таксама больш-менш. Дзякуй. Апошні магчымасць задаць сваё пытанне асабістым мікрафон. Ці ёсць жадаючыя? Добрый дзень, дзякуй. Мені Артём завуць. У мене такое пытанне. У вас год таму быў матэрыял пра з чалавекам, які называў сябе анархістам, які прызываў забіць менеджэра наёмнага беларускай IT-кампаніі. Кампанія Джуна, дарэчы, Алексея Мінкевіча. Вы пасля там паправілі, напісалі, што вы супраць гвалту і гэтак далей. Ну, была такая тэма, я асабіста заўважыў пасля. А вы далі дасталі з ЖЖ яшчэ аднаго нейкага ноўнейм чалавека прызыў узарваць людзей каля опернага тэатру. Навошта даваць трыбуну людзям, можа быць, не зусім нармальным, якія заклікаюць да гвалту, а вы іх маргінальныя выказванні, якія нідзе б не ўсплылі ніколі, транслюеце на ўсю краіну. Дзякуй. Гэта дыскусійнае пытанне. Я разумею, што тут могуць быць меркаванні розныя. Я зразумеў, пра які вы той матэрыял казалі, там, дзе нехта абмяркоўваў пра тое, ці не варта забіць Юрыя Зісера і Чарняўскую. Да, это. Ну, разумееце, калі два алкаголікі пад Еўропам штосьці абмяркоўваюць між сабой, ну, гэта, і там магчыма гучаць і экстрэмісцкія, і ўсе іншыя ідэі, гэта адно. Калі яно ўжо вынесена ў публічную прастору, а публікавана там у ЖЖ, там альбо яшчэ дзе, гэта ў публічнай прасторы ўжо ёсць. Таму у выпадку любым людзі гэта абмяркоўваць будуць. Мы не першыя ініцыюем гэтае абмеркаванне, але калі ўжо абмеркаванне пачалося, давайце вы абмяркоўваць будзеце ў нас на пляцоўцы. Я не лічу, што мы гэтым прапагандуем гвалт ці штосьці такое, ну, мы паказваем, што існуе такая
такая думка, мы яе асуджаем, пра што ўдакладняем, можа, тады вот у першы раз не ўдакладнілі, але вы кажаце, што пасля ўдакладнілі. Я, калі шчыра, не памятаю, ну вось, магчыма, штосьці такое было, магчыма, это просто міма мяне прайшло. Але, ну, а пасля яшчэ выказваюцца каментатары, якія складаюць ўжо дакладна грамадскую думку таго, што такое дрэнна, што такое добра. Просто мне здаецца, пасля такіх усіх нашых спрэчных матэрыялаў, ну, з такімі цытатамі, практычна ўсе выбачаюцца яны самі, што я быў неправы. Это то, што я кажу пра дэпутатку Гульвік. Гучыць у такой форме, што здаецца, ну, як бы выбачыўся, як бы яшчэ больш сказаў сялякай непрыемных рэчаў, але тым не менш, яны прыбіраюць гэтыя допісы потым і сутыкаюцца з часам, ну, можа кіраўніцтва сказаць штосьці гэтаму супрацоўніку альбо звольніць яго, да? То бок ціск з боку, ну, блізкіх людзей, якія могуць асуджаць такую пазіцыю. Чалавек проста можа задумацца, што ўвогуле я маю права так казаць ці не маю права так сказаць. Гэта і наступны не то, раз, што таварыскі суд, але ну, наступны раз ён падумае, што можа казаць, а што не можа казаць, што ёсць, што можна казаць па законе, што, за што яго могуць засудзіць, таму што за такія выказванні натуральна можна судзіць, засудзіць чалавека. Ну просто што чалавек у наступны раз будзе думаць, гэта адно, а другое, што 20 іншых чалавек, якія прачытаюць гэты тэкст і якія тое ж самае напісалі ў сваім ЖЖ, могуць пасля гэтага прыбраць тыя свае допісы альбо ў наступны допіс падумаць, ці варта пісаць, таму што яго гэтаксама могуць вынесці ў публічную прастору. Дзякуй. Раскажыце пра планы на папяровую версію. Яны сумныя. Яны вельмі сумныя, таму што ну, я не ведаю, ці існуе ў зале той з вас, хто выпісвае альбо купляе папяровую газету. Ну, перспектыва ў яе няма, карці, я вот так скажу. У нас была спачатку задума, што людзі будуць журналісты будуць пісаць штосьці мега крутое на у газету, але ні ў кога не было матывацыі з журналістаў, таму гэтая ідэя знікла, і ну ўсё ідзе да таго, што час сам расставіць на свае месцы. Мы мяркуем, што можа быць у нас будзе ў папяровым варыянце гістарычнае штосьці, але ізноў-такі гэта ідуць напружаныя перамовы і абмеркаванні. Таму што стварыць сайт можна вот ад заўтра ты яго запусціў, як з Нінай пачаў, а калі ты пачынаеш задумацца пра папяровыя варыянты, то табе трэба шмат атрымаць дазволаў ад улады. Ліцэнзіі, рэгістрацыі, каталогі, ўсё-ўсё іншае. У нас існуе дазвол на існуючую папяровую версію нашай Нівы, але ў нас няма дазволаў на існаванне гістарычнага чагосьці, а гэта асобныя дазволы. Не ўсё так у нашай бюракратычнай дзяржаве проста. Дзякуй. Тут у нас засталося 4 пытанні, і а часу толькі на адно, таму вы можаце выбраць гэтае пытанне, якое вам больш падабаецца. Давайце мы на ўсе проста па два сказы і ўсё. Гэта будзе імгненна. Якія дні найбольш актыўныя па праглядах, а якія мёртвыя? Што я магу сказаць пра мёртвыя? Самы мертвейшы час на сайце гэта ў пятніцу ўвечары. І ў суботу ў раніцы. Гэта ўсё, ўсё адно ты штосьці выстаўляеш, не выстаўляеш, ўсё адно ніхто не прачытае. Але калі казаць па ну, у будні дні сітуацыя прыблізна падобная, але асабліва ўлетку найпапулярны час гэта 22:00 буднага дня. Вот это проста пік па папулярнасці. Усе вяртаюцца да хаты і адкрываюць сайт. Як адносіцеся да студэнтаў, якія жадаюць працаваць у вас? Мы рады, што яны хочуць працаваць у нас, але сітуацыя такая, што калі ў іх няма вопыту, то ім будзе складана працаваць у нас. Мы гатовыя да студэнтаў, але якія ўсё ж такі ну, не прыходзяць з пустымі рукамі. Таму што калі з гадоў з 10 таму ў нашу ніву можна было прыйсці з пустымі рукамі, сказаць, што давайце я буду працаваць у вас ад заўтра, і хутчэй за ўсё цябе б узялі на працу, таму што канкурэнцыя была мінімальная, то цяпер усё ж такі, мне здаецца, наш прафесійны ўзровень вырас, і ну, браць чалавека без вопыту, гэта, ну, увогуле, хто вам патрэбны? На якім павінен был быць чалавек, студэнт, не студэнт, каб вы ўзялі яго на працу ці на практыку? Па-першае, ён павінен быць беларусацэнтрычным і ўмець фармуляваць свае думкі па-беларуску, гэта ўжо немалае. Ён павінен ўмець пісаць.
Ну просто каб рэдактару пасля не трэба было 2 гадзіны ці 3 перапісваць гэты тэкст. То бок, зразумела, там могуць быць памылкі, там коскі, кропкі, нейкія не тыя словы ўжытыя, але ў цэлым тэкст павінен быць чытэльным, прыдатным, да, для друку. Я разумею, што, напрыклад, у нас цяпер няма вакансій пра пошукі журналіста на тэмы аўто, але калі адшукаецца класны студэнт, які вот увесь у гэтай тэме і увесь беларускі ўсё такое, ну, ад заўтра яго трэба на працу браць тады. Пытанне пра Ніну. Хлопцы, супер, супер. Мы вельмі хацелі, каб нам пісалі калонкі, хлопцы, но, блін, хлопцы не хочуць нам калонкі пісаць. Так што проста калі хтосьці можа, ведае, той чалавек, які напісаў гэта пытанне, ён ведае, што можа пісаць, напішыце нам на пошту ці там у Фейсбуку, дзе-небудзь, дайце пра сябе ведаць. Хто? Хто гэта напісаў? Хто? Не знаю. Ну, карацей, мы будзем вельмі рады, таму што нас цікавіць усё, што заўгодна, і меркаванні хлопцаў на жаночую тэматыку, і пра жанчын, і ўвогуле ўсё, што заўгодна. Што ён можа, думае, што павінна быць на Ніне. Крута, мы падтрымліваем, мы вітаем, мы гатовы і мы хочам, каб у нас быў баланс у журналістах. Яшчэ распішыце вашы рэкламныя даходы ў залежнасці ад тыпу рэкламы. Яндекс, Google, натыўка і так далей. Я думаю, што ў любым прыстойным там інтэрв'ю ці чымсь іншым павінна быць хоць адно пытанне з адказам no comments і ўсё такое, таму што гэта камерцыйная таямніца. Але, ну, прынамсі я магу сказаць, што мы доўгі час у нас была большая супраца з Гуглом, але пасля мы пераключыліся, паспрабавалі працаваць з Яндексам і даходы аказаліся ў разы вышэйшыя. Таму вот пакуль што між Яндексам і Гуглом з меркантыльных перакананняў, што нам патрэбныя жывыя грошы, мы працуем з Яндексам. Просто тут вялікае пытанне, калі гаварыць пра гэта, у якасці тых банераў, якія ёсць на сайце, так? Чым больш прыгожы банер, тым больш ён прыносіць рэдакцыі, таму ўсё залежыць ад таго, што мы маем. Але абавязкова націскайце на ўсю рэкламу ў нашай ніве, таму што тым самым вы апасродкавана падтрымліваеце нас. І тыя, хто да каго вы па гэтай рэкламе прыйдзеце, таксама будуць усцешаныя гэтым. Дзякуй вялікі. А ў нас на сайце прэс-клуба таксама ёсць на што націскаць. Гэта стаць сябрам альбо падпісацца на нашу рассылку і будзе вам шчасце, таму што ў нас вельмі шмат крутых івэнтаў. Дзякуй, што вы сёння былі з намі. Вельмі добрая лятучка. Нам спадабалася. Вам спадабалася? Клас, прыходзьце і вы прыходзьце. Дзякуй вам. Да пабачэння.